Вітаю, шановні глядачі, у студії Олександр Пуціла. Починаємо і об'єктив. Верховний суд зліквідував товариство білоруської школи. Сьогодні організація могла відзначити 100-годовий юбілей своєї діяльності. А що ще у виданні? День народного единства без Лукашенки. Не знаю, каким надо быть безумцем, чтобы выбрать эту дату. Цукровий дефіцит. Яны думаюць пра тое, як свае кішэні набіць, а не тое, каб быў збалансаваны ўнутраны рынок. Ці скончылася салодкае жыццё? Коронавірус у Беларусі б'е рэкорды. Лукашенко тэрмінова вяртаецца з Душанбе ў Беларусь, каб паспець на вечаровае святкаванне ім жа абвешчанага дня народнага адзінства, які збольшага прайшоў без яго. Зрэшты, малалюднымі сёння былі вуліцы і плошчы Менску. Што насамрэч азначае для Беларусі дзень 17 верасня, як фармуецца адзінства ў нашай краіне і ці магчымае яно ўвогуле? Ірына Дарафейчук. У Беларусі новае дзяржаўнае свята дзень народнага адзінства, прызначаны Лукашэнкам. Дата 17 верасня, якую абралі для святкавання гісторыкам, падаецца спрэчнаю. У гэты дзень у 1939 годзе савецкае войска ўварвалася ў Польшчу. Это день, по сути, сталинского преступления, которое было совершено против Польши. Это когда Советский Союз начал эту оккупацию, начал Вторую мировую войну. Это, я не знаю, каким надо быть безумцем, чтобы выбрать эту дату. У выніку Другой сусветнай вайны і пасляваенных дамоваў да БССР далучылі заходнюю Беларусь. Але для шматлікіх жыхароў заходняй часткі гэтае ўз'яднанне зрабілася трагедыяй. Какое-то единение, когда сотни и тысячи человек подвергались арестам, когда мы знаем, что были совершены депортации 40-го года, когда был расстрел в Катыни, кто с кем единился. От всего сердца поздравляю вас с государственным праздником Днем народного единства. Сённяшняя ўлада не лічыць сталінскія рэпрэсіі трагедыяй. І гэта адна з прычынаў, чаму абранне ўладамі ў якасці святочнай менавіта даты нападу на Польшчу журналіст Віталь Цыганкоў называе невыпадковым. Сярод іншых прычынаў больш такая простая, тактычная, гэта лішні раз укалоць нелюбімых палякаў. Прызначыць так званае народнае свята на такі дзень, который, безумоўна, выкліча у наших заходніх суседзяў непаразумення, выкліча негатыўную рэакцыю на вельмі спрэчную гістарычную дату. Рэакцыя Польшчы сапраўды была негатыўнаю. Выкарыстанне ў якасці падставы гістарычнай палітыкі Беларусі наступстваў пакту Сталіна і Гітлера немагчыма зразумець. Гэты жэст упісваецца ў расійскія дзеянні, мэтай якіх з'яўляецца ўласная інтэрпрэтацыя вельмі складанай гісторыі нашага рэгіёну, і ён сур'ёзна ўскладніць Беларусі дыялог і зразумення з суседнімі дзяржавамі, а таксама дзяржавамі ўсёй Еўропы. Як спрэчнае ўспрымаюць прызначэнне дня адзінства і ў самой Беларусі. І рэч не толькі ў даце. Лідары Саюзу палякаў, прадстаўнікоў адной з найбольш шматлікіх меншасцяў, утрымліваюцца за кратамі. Музыкі трапляюць у чорныя спісы і не могуць выступаць у краіне. Кнігі прызнаюцца экстрэмісцкімі, падручнікі перапісваюцца на патрэбы рэжыму. У дзяржаўных выданнях публікуюцца абразлівыя карыкатуры на прадстаўнікоў рэлігійнай супольнасці. А на кожнага, хто праявіў нязгоду, аказваецца ціск. Гэта далёка не поўны пералік апошніх дзеянняў уладаў. Ды афіцыйная старонка году адзінства у нашай шматнацыянальнай краіне прадстаўленая толькі на адной мове. На сёння, пасля 20-го года, пасля жніўня 20-го, можна дастаткова, упэўнена канстатаваць, што пры гэтай уладзе, пры тым, што яна нарабіла і падчас выбараў, і пасля, за весь гэты год адзінства немагчыма. Значная частка грамадства не будзе ўспрымаць ніякія крокі гэтай улады, якімі яны не былі, а тым больш крокі такія супярэчлівыя і кантраверсійныя. А дзеянні цяперашняй улады скіраваныя зусім не на аб'яднанне, а на захаванне сябе, мяркуе кіраўнік фонду культурнай салідарнасці Сергей Будкін. Он разбурае ўсе інстытуты, грамадзянскую супольнасць, усе нейкія міні-супольнасці, лакальныя супольнасці і, в прынцыпе, руйнуе ўсё, на чым гэта цывілізаванае грамадства, цывільнае грамадзянскае супольнасць можа стаяць. Поэтому застануцца толькі згодныя запужаныя, але гэта не адзінства, гэта аднолькавасць.
Да і сама канцэпцыя адзінства выглядае супярэчлівай, заўважаюць нашыя суразмоўцы. Адзінства патрэбнае толькі ў прызнанні базавых прынцыпаў існавання грамадства, незалежнасці, правоў чалавека, вяршэнства закону. Мы не павінны, конечно, быць аднолькавымі ў сваіх поглядах. Гэта павінна быць шматстайнасць думак, гэта павінна быць цывілізаваная дыскусія без ужывання сілы, да, і гвалту. І я спадзяюся, што да гэтай кропкі беларусы дойдуць. Калі ж для адзначэння адзінства патрэбная нейкая дата, то ў гісторыі Беларусі ёсць іншыя годныя дні. Перакананы гісторык Зміцер Дрозд. Ірына Дарафейчук, Белсат. 1979. Столькі новых выпадкаў каронавіруснай інфекцыі афіцыйна выявілі беларускія медыкі за апошнія сотні. І гэта рэкорд за ўсю гісторыю пандэміі ў нашай краіне. Паводле галоўнага лекара Барысаўскай цэнтральнай раённай бальніцы Алены Лыскавец, людзей з ніводнай свабоднай кіслароднай кропкі няма. У адной з бальніцаў Берасцейшчыны класціся на лячэнне дазваляюць толькі з пацверджаным ковідам, а гэта займае час, якога ў гэткай сітуацыі наўпрост можа і не хапіць, кажуць мясцовыя медыкі. У Слуцкім раёне захваральнасць за адзін толькі тыдзень павялічылася на 17%. Студэнтаў юрфаку БДУ пераводзяць на дыстанцыйнае навучанне. Салодкае жыццё беларусаў пад пагрозай. З крамаў узнікае цукар. Пра гэта Белсату паведамляюць жыхары розных гарадоў. Але на цукровых заводах пераконваюць, аб'ёмы вытворчасці не знізіліся, перабояў з цукрам няма. У чым праблема, разбіраўся Ігор Станкевич. Сегодня закончилась последняя пачка сахара. Остался кусковой. Когда будет, неизвестно. У невялічкую харчовую краму ў Воршы цукар не завозіць уже другі тыдзень. Прадавец крамы ананімна паведаміла: цукру няма на складзе. Я видела, был сахар, но это было недели 2 назад, 1,5. Доброномия, вот уборщица наша говорит, что был сахар. Это ж неизвестно, сколько он остался. Пра праблемы з цукрам паведамляюць жыхары Жодзіна, Барысава, Віцебску, Копаля, Смалявічаў і іншых гарадоў. У сеткавых крамах Менску цукар прадаюць з паддонаў. Аб'ёмы вытворчасці не знізіліся, праблемаў з цукрам няма, запэўніваюць на 2 з 4 цукровых заводаў Беларусі. Сахар есть наличие, отгрузка идет согласно договоров. Это надо вам интересоваться в вашей торговой сети. Ничего не происходит. Закончился сезон ремонта, начинается сезон переработки свеклы. Будет сахар. Цукровыя буракі яшчэ дазраваюць на палях. Ураджай будзе нядрэнным і цукру хопіць, сцвярджае эксперт па сельскай гаспадарцы Пётр Мігурскі. Паводле яго, толькі ў Магілёўскай вобласці сёлета плошчы пад цукровыя буракі павялічылі на 10%. Однако сахар на сегодняшний день присущи ценовые колебания на мировом рынке. Сахаропроизводители все-таки пытаются уловить приемлемую для них цену, и они придерживают сахар на сегодняшний день как на внутренний рынок, тем более на внешний рынок. Толькі ў жніўні сусветныя цэны на цукар выраслі амаль на 10%, а з пачатку года на 60%. І дацягнулі піку, пачынаючы з лютага 2017 года. Цэны выраслі і ў Расею, а ўлады Беларусі яшчэ ў лютым замарозілі цэны на цукар разам з іншымі сацыяльна значнымі таварамі. В России цукор подорожал, тому все, что белорусские заклады вот, вытворцы назапасили, и они будут продавать у Россию, а белорусам ничего не достанется, потому что они думают про то, как свои кишени набить, а не то, как будет сбалансированы внутренний рынок. Экономіст перакананы, без лібералізацыі рынку беларусаў чакае дэфіцыт цукру. Беларусы выдатна памятаюць, як гэта было ў 2011 годзе. Тым часам харчовая і сельскагаспадарчая арганізацыя Аб'яднаных Нацый у жніўні зафіксавала імклівы рост сусветных цен на харчовыя тавары, многія з якіх у Беларусі, як і цукар, пад жорсткім кантролем дзяржавы. Ігор Станкевич, Белсат. Россия працягвае выдаваць афіцыйнаму Менску грамадзянінаў Беларусі, якія з'ехалі з краіны праз палітычны пераслед. Пад пагрозай экстрадыцыі цяпер яшчэ 2 беларусы. Адзін з іх, Сергей Непагода, учора ён мусіў пакінуць расійскае СІЗА, але яго затрымалі на выхадзе паводле запыту Генпракуратуры Беларусі. На радзіме Сергею пагражае да 6 гадоў зняволення за нібыта супраціў міліцыі. На відэа трапіў момант, які абвяшчае, што ён валіць на зямлю амапаўца. Месца дзеяння Маладэчна. Яшчэ аднаго беларуса Владзіслава Чакалава учора гвалтам вывозілі на памежны пераход Новай Юркавічы. Як кажа жонка Владзіслава, там яго ўжо чакалі беларускія памежнікі. У Беларусі яму камінуюць фінансаванне пратэстаў. Владзіслав мае 2 пашпарты – Беларусі ды Ізраілю. Нібыта за тое, што тэрмін апошняга скончыўся, Расія яго і выстаўляе. Пры гэтым адпаведнай працэдуры не было.
На 4 гады калоніі асудзілі беларускага YouTube-блогера Руслана Лінніка. У крымінальнай справе фігуравалі 4 артыкулы: паклёп і абраза прэзідэнта і прадстаўнікоў улады. Імёны чыноўнікаў, якіх ён нібыта пакрыўдзіў, у сваіх відэароліках вядомыя. Былы міністр унутраных справаў Караеў, ягоны намеснік Казакевіч і міністр абароны Хрэнін. Прысуд вынес суддзя суда Маскоўскага району Менску Юрый Машкетаў. Раньше срока, раньше выходили за примерное поведение, за все. Ну, а теперь законы неизвестные. Я, конечно, надеюсь, что он раньше срока выйдет и по другим обстоятельствам, понимаете? Падчас судовых паседжанняў Руслан паведамляў пра фізічны і псіхалагічны ціск з боку сілавікоў. Маці бачыла сінякі на ягоным целе. Пад крымінальны пераслед трапіў іншы беларускі блогер Вадзім Ермашук, або Вадзімаці, за нібыта абразу прэзідэнта і здзек з дзяржаўных сімвалаў. Абвінавачвання пакуль не выставілі. Затое блогерцы Вользе Такарчук тэрмін зняволення падоўжылі яшчэ на месяц. З 19 траўня яе трымаюць у жодзінскай турме нібыта за паклёп, абразу суддзі ды арганізацыю падрыхтоўкі дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Распачалася кампанія салідарнасці са зняволенымі праваабаронцамі вясны. 23 міжнародныя і беларускія арганізацыі патрабуюць спыніць пераслед і вызваліць зняволеных праваабаронцаў. Нашы корэспандэнты завіталі на акцыі салідарнасці ва ўкраіне, Літве і Польшчы. Варшава далучылася да міжнароднай кампаніі салідарнасці «Фры вясна». Сёння гадавіна ціску на беларускіх праваабаронцаў. 17 верасня летась была затрыманая каардынатарка валанцёрскай службы вясны Марфа Рабкова. Пакуль яна і яшчэ 6 праваабаронцаў застаюцца ў турмах, іхныя калегі ладзяць акцыі падтрымання па ўсім свеце. 25 гадоў праваабарончы цэнтр «Вясна» абараняе правы чалавека ў Беларусі. Але цяпер яму самому патрэбная дапамога. 7 праваабаронцаў арыштаваныя, астатнія мусілі уцякаць з краіны. Спыніць пераслед і выпусціць праваабаронцаў з-за кратаў патрабуюць удзельнікі варшаўскай акцыі салідарнасці. Улады ціснуць на праваабарончы цэнтр «Весна», на яго сяброў менавіта за праваабарончую дзейнасць. За то, што мы памагаем рэпрэсаваным, за то, што мы збіраем факты і записываем катаванняў. І самае галоўнае – это помста праваабарончага цэнтру «Весна» за то, што мы назіралі за выбарамі. Кіеўскую акцыю ў падтрыманне вясноўцаў зладзіла мясцовая арганізацыя «Центр громадянских свободов». Очень важно в целом держать вот это вот в информационной повестке весь вот этот вот ужас, который в Беларуси происходит, потому что когда тема освещается, все-таки я вот сам как белорус, я убежден, что это сдерживает режим от каких-то еще более диких действий. Это ненормально, когда правозащитников за помощь другим людям сажают в тюрьмы. И об этом должен сказать весь мир, что заниматься правозащитой – это почетно, и это наоборот поощряемо, а не должно наказываться как незаконная деятельность. Акции солидарности с белорусскими правооборонцами отбылись у Парижа, Одессе, Тбилиси. Не засталась у Баку и Вильня. Для меня важно присутствовать здесь сегодня, потому что я сам часть весны. Для меня было важно увидеть своих коллег здесь на площади. Еще важнее увидеть поддержку тех людей, которые, несмотря на такую погоду, пришли сюда, стали плечом к плечу. Праваабаронцы – гэта той стрыжань, які ў любой краіне адыгрывае вельмі важную ролю, таму што яны бароняць правы тут и зараз и кожного человека. Очень важно не дать забыть людям о политзаключенных, о людях, которые боролись много лет за права этих людей, которые продолжают борьбу, несмотря на то, что многим пришлось даже бежать от режима. Пытанне пераследу беларускіх праваабаронцаў узнялі і ў літоўскім сейме. Дэпутатка Лайма Андрыкіене узяла шэфства над палізняволеным праваабаронцам Леонидом Судаленком. Цяпер працэс над ім і 2 волонтерками весны ідзе ў суде Центрального района Гомля у закрытым режиме. Обвинять и наказывать человека за его самую такую естественную работу. Он юрист, и он помогает написать грамотно письма в Комитет по правам человека ООН. Если бы я была юристом,
и жила в Беларуси, и люди меня просили бы, я тоже то же самое делала. У няволі застаюцца старшыня праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесь Беляцкі, ягоны намеснік Валянцін Стефанович, юрыст Уладзімир Лапкович, коаардынатарка валанцёрскай службы Марфа Рабкова, кіраўнік гомельскай «Вясны» Леонид Судаленко, валанцёры Андрей Чапюк і Тацяна Ласіца. Ліставанне для іх у СІЗА абмежаванае, належная медычная дапамога адсутнічае, мае месца псіхалагічны ціск. И эта акция и пресс-конференция подбадривают каждого гражданина Литвы писать письма, показать, что мы не безразличны, что мы понимаем и видим, что борьба продолжается. Нягледзячы на жорсткі пераслед з боку рэжыму Лукашэнкі, праваабаронцы, якія выехалі за мяжу, працягваюць абараняць правы і свабоды грамадзянаў Беларусі. Аліна Скрабынова, Белсат. У России распачаліся выборы ў Дзяржаўную думу, губернатараў, дэпутатаў рэгіянальнага і гарадскога ўзроўняў. Упершыню на парламенцкіх выбарах дазволеная працэдура электроннага галасавання, але не ва ўсіх рэгіёнах. Да ўдзелу ў выбарах не былі дапушчаныя прыхільнікі Алексея Навальнага. А сёння да адкрыцця ўчасткаў Google і Apple выдалілі аплікацыю са спісамі кандыдатаў, рэкамендаваных у рамках праекту «Разумнае галасаванне». Я думаю, что приблизительно представляют себе, какая реальная явка будет в главный день голосования 19-го. И, соответственно, они стремятся перед этим 2 дня обеспечить приблизительно такую же, но за счет зависимых от властей людей. Уверен, что нарушений на этих выборах будет очень много. Просто, я думаю, что это будут самые грязные выборы, как минимум, начиная с 2011 года. Основный день голосования – неделя 19 вересня. І ў канцы выдання зноў вернемся да тэмы так званага Дня народнага адзінства і прапануем паглядзець, як у адным з менскіх садкоў для дзетак зладзілі флэшмоб пад выглядам свята восені. Відэа было апублікавана на YouTube, але калі бацькі даведаліся, якая сапраўдная нагода для танцаў, відэа выдалілі. Ну што ж, у Беларусі халаднее хутчэй, чым у Еўропе, апранаемся цяплей. А ці гатовыя беларусы перагарнуць старонку? Што значыць памілаванне Лукашэнкам 13 палітвязняў? І якога эфекту чакае рэжым ад ліквідацыі гомельскай талакі? Адказы ўжо неўзабаве ў аўтарскай праграме Змітра Міцкевіча без акрэдытацыі. А я, Александр Пуціла, развітваюся з вамі і зычу добрага вечара.